дорожныя. Дзверы зачыняюцца. Наступны прыпыначны пункт З'еднава. Паважаныя пасажыры, захоўвайце ў вагонах чысціню і парадак. Беражліва стаўцеся да абсталявання цягніка. Паважаныя пасажыры, санітарныя памяшканні знаходзяцца ў першым і апошнім вагонах. Пры падыходзе да чыгуначных стаянках туалетамі карыстацца забараняецца. Короткая посадочная платформа, выходит через 4 поворота.
просто-напросто. Ходует попросил. Все про поездку, да? Посадка завершена. Будьте осторожны. Двери зачиняются. Наступная станция Красный Брод. Так я побужу. Я с черной бровью. Поважаные пасажиры, виконуйте правила поводження і при користанні чыгуначным транспортам. Виконуйте меры асабістай і маёмаснай бяспекі. Калі ў адносінах да вас здзейснена супрацьпраўнае дзеянне або вы сталі сведкам злачынства, выпадкаў пашкоджвання вагоннай маёмасці і іншых праяў вандалізму, а таксама знайшлі пакінутыя без нагляду прадметы або выявілі падозраных асоб. Просім неадкладна паведаміць пра тое, што здарылася работнікам чыгуначнага транспарту, супрацоўнікам міліцыі ці па тэлефоне 102. Не перашкаджайце адзін аднаму пры пасадцы і высадцы. Праходзьце ў сярэдзіну вагона. Не застаўляйце праходы ручной паклажай. Посадка завершена. Будьте осторожны. Двери зачиняются. Наступный припиночный пункт – Глебова Рудня. Поважаные пассажиры, не перебягайте пути перед поездом, який рухается.
Посадка завершена. Будьте осторожнее. Двери зачиняються. Наступний припиночний пункт – Брожа.